Вучня школьніка прымушалі уступіць у БРСМ. Ціснулі на ягонага бацьку, маўляў, звольнім і гэтак далей. Бацька адэкватных поглядаў, сын таксама. Бацька вырашыў, угаварыў сына уступіць. Тое самае з іншым сынам, якога прымушалі уступаць у ганебныя піянеры. Гэта было адносна нядаўна. Зараз бацька вучыць малодшага сына, як сабаціраваць усе гэтыя іхнія ганебныя мерапрыемствы. Жыве Літва, Беларусь! Змагаемся пад акупацыяй.